Спачатку была концепция. Падчас святкавання стагоддзя беларускай міліцыі у сакавіку гэтага года ідэю увекавечання доблесці супрацоўнікаў міліцыі і падтрымання станоўчага іміджу органаў унутраных спраў агучвалі неаднаразова. Для яе рэалізацыі звярнуліся да вядомага гомельскага скульптара Валерыя Кандрацэнкі. У жніўні мадэль трансфармавалася ў рэальнасць. Мы работали с областным ГАИ, вот, собирались там, обсуждали, я приносил эскизы. Вот. И постепенно, это коллективное творчество, считайте. И вот, так вот такая композиция. Вышыня бронзавай скульптуры крыху больш як 2 метры. У цэнтры кампазіцыі гамельчанін, удзельнік вялікай айчыннай вайны. Пасля дэмабілізацыі ён вярнуўся дадому і пайшоў на службу ў міліцыю. Супрацоўнік у форме 50-х гадоў у званні старшага лейтэнанта. На кіцелі ўзнагароды. Бадай, самым складаным стаў выраб матацыкла. Знайсці менавіта мадэль М-72, якой пасля вайны карысталіся міліцыянеры, аказалася непроста. Дапамог гомельскі калекцыянер Александр Шамкін. Чакаецца, што ў складанні кветак да новага памятнага знака падчас урашыстасцяў цяпер стане яшчэ адной гарадской традыцыяй. І пасрэдна падчас адкрыцця скульптуры тут прайшло ўзнагароджванне нагруднымі знакамі і медалямі. Это рэальны сотрудник органа внутренних дел тех годов, той истории, который обеспечил во все времена правопорядок. И сегодня благодаря этому милиционеру, ветеранам тем, которые обеспечивали, сегодня наша милиция Гомельщины выполняет свой долг. Правопорядок, мы можем сказать, в целом Республики Беларусь обеспечен, также в Гомельской области. Цель достигнута. Алексей Цюров, Ольга Коновалова, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».